Прывітанне, з вами Михаил, і мы гутарым пра супольнасці. Гэта цыкл лекцый, практычна сацыятэхніка. Я разглядаю супольнасць як жывы арганізм. Мы назіраем за ім, спрабуем уплываць і ведаць больш у лекцыях. Вось, сёння абмяркоўваем цікавую тэму, якую мне падкінулі, назовем так, студэнты, мои студэнты ў рэальным сэнсе, якія вывучаюць і практыкуюць супольнасці. Вось яны запыталі, а што рабіць, калі у нашым калектыве людзі з рознай матывацыяй, да? Вось, хтосьці, напрыклад, хоча што рабіць, хтосьці, напрыклад, хоча проста заняць свой час, каб не нудзіцца, да? Знайсці знаёмых, ці проста, не ведаю, правесці неяк весела свой дасуг. Да, у кагосьці такая мотивация, у других мотивация, я хочу развить компетенции там лидера, менеджера, ці даведацца нейкую іншую мову, поехать в іншую краіну, ну и гэтак далей, да. Вось, а третьи могут сказать, а я хочу змяніць гэты свет, да, я хочу, каб ва універсітэтах было самакіраванне, да, я хочу, каб паважаліся там права чалавека, да, ось, і гэтак далей, можа быць тыя, хто хоча штосьці мяняць звонку, да. Вы, падаецца, ўжо маглі здагадацца, да, што вось гэтыя розныя ўзроўні матывацыі, насамрэч гэта розныя віды супольнасцяў. Вось і чаму зараз вось гэта разуменне, гэта класіфікацыя, да, якую я прыводзіў ужо, глядзіце ўніз ці ўверх на спасылку, да, ў апісанні, у лекцыі накіраванасці, да, класіфікацыя па накіраванасці, чаму яна важна? Таму што накіраванасць паказвае энергію. І вы заўважылі, што першы выпадак гэта самая такая невысокі ўзровень энергіі, да, калі чалавек хоча проста не нудзіцца, да, хоча проста неяк заняць свой час, хоча проста весела адчуваць сябе, да. Вось другі ўзровень гэта чалавек, які хоча сам сябе развіваць, змяняць, да, павялічваць свои компетенции, это значит тратить больше энергии. Вось, и третья группа гэта тыя, хто хоча змяніць гэты недасканалы свет, да? І вось у гэтым розніца паміж гэтымі матывацыямі. Што я адпавёў студэнтам? Вядома, мне падалося, што размова ідзе пра 3 розныя супольнасці. І як гэта ўсё пажаніць, да? Як гэта ўсё сабраць у адным месцы, каб спрацавала, ну, на мой погляд, мала магчыма, асабліва калі мы кажам пра чалавека, які не нудзіцца, да, і чалавек, які, напрыклад, хоча змяніць мір, да, гэта зусім розныя энергетычныя выдаткі. І калі сказаць, ну, ты не будзеш тут нудзіцца, ну, хадзем мяняць мір, да. Ну, я же просто не нудзіцца, я не хочу туды ісці, мне дастаткова правесці нейкі час, да, ось. І ў гэтым ёсць выклік, да, таму у супольнасці хутчэй за ўсё людзі з рознымі такімі вось матывацыйнымі, энергетычнымі розніцамі будзе вельмі складана улучыць у нейкую дзейнасць, да? Таму што мэты, дарэчы, у мэтах таксама у матывацыях таксама бачна вельмі шмат мэту, якую хоча чалавек. Калі чалавек арганізаваны на уласны рост, а тут трэба змяняць грамадства, вядома, гэта можа перасекчыся, але можа і не перасекчыся. Можа быць, чалавек хоча убудавацца, да, у той, што ёсць, проста быць больш канкурэнтным, напрыклад, да? Ось, ці чалавек, які прыводзіць, ну, хоча правесці свой час, ён не хоча браць на сябе абавязкаў, да, для таго, каб мяняць свет, да, ці нават каб сябе самога мяняць. Вось гэта вельмі важна заўважаць і на гэта ўплываць, да, калі вы сможаце гэта хутка адрозніць і прыняць рашэнне, то, магчыма, пазбегнеце вось гэтай такой вялікай расінхранізацыі ў арганізацыі, да. Трэба абіраць будзе штосьці ці суседняе, ці адно, да, і тады суполка будзе адчуваць сябе арганічна, да, вядома, высокая энергетыка не заўсёды добра, мы ведаем, да, і нізкая, ну, з нічым нічто не зробіш, да, ось. Але ўсё ж такі вось гэта балансаванне, яно вельмі важна, да, важна, каб супольнасць мела аднолькавую групу матывацыі. І гэта паказвае энергія, да, якая заключаецца ў матывацыі. На гэтым усё. Працягнем у наступных лекцыях.